Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну, да прыкладу, так далёка за яе межамі, як Аляска. Таму што і там мы можам пры нагодзе знайсці беларускі інтарэс, беларускі след. Калі добра пашукаць. А шукаць мы сёння гэта ўсё будзем з амерыканістам, дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антонам Пеньковскім. Прывітанне, Антон. Вітаю, Зміцер, дзякуй за запрашэнне. І вам дзякуй, што зайшлі. Вось бачыце, мы як звычайна з Антонам такія, і вам дзякуй за ваш дзякуй у такім стылі. Што мне вельмі падабаецца, бо беларусы людзі культурніцкія, ніяк не ўсе такія ва ўсім свеце, але тым не менш. Давайте, Антон, пачнем з, можа быць, што-небудзь дзіўнага, нечаканага ці часам вот шакуючага. Напрыклад, як Трамп, пішучы у сваіх соцсетках пра будучую сустрэчу з Пуціным, сказаў: палячу ў Расію, і там вот мы там з Пуціным сустрэнемся на расійскай тэрыторыі, ці нешта там вот такое. Хаця ўжо было абвешчана, што сустрэча пройдзе на Алясцы. І тады ўсе пачалі жартаваць у стылі, што ну ён жа ж сказаў пра абмен тэрыторыямі, відаць, ужо абмен з Аляскі пачынае, там как бы аддае Расіі, ўжо там на расійскай тэрыторыі у Алясцы будуць сустракацца. Што яшчэ, вот на што вы звярнулі ўвагу, што выклікала у вас, у экспертаў, у адмыслоўцаў такое здзіўленае выражение, что это было, типа? Ну, па-першае, ўсё ж таки трэба гаварыцца, што Дональд Трамп чалавек не малады, робіць пэўныя памылкі. Мы таксама мусім разумець, што размаўляе ён апошнім часам вельмі шмат. Прыблізна спачатку сваёй прадвыбарнай кампаніі ў мінулым годзе, калі ён выступае амаль што кожны дзень, кожную гадзіну, дае нейкія шакуючыя каментары. У тым ліку падаецца, што чалавек крыху стаміўся, робіць нейкія заявы, па якіх можна зразумець, што вось ён моцна перагружаны. Апошнім часам быў нейкі твіт альбо вось гэта паведамленне ў яго уласнай соцсетцы Truth Social, дзе ён выступіў зноў з крытыкай прыхільнікаў дэмакратычнай партыі, маўляў, што вось мяне крытыкуюць, што я раблю bad deal, вось нейкі, але нават калі б я зрабіў вельмі добры deal і мне расейцы бясплатна аддалі б Москву і Ленінград, дэмакраты таксама сказалі б, што гэта нейкі bad deal, ну, все-таки Ленінград, мы чагосьці не ведаем. Ну, мы ж памятаем, што гаспадар вот Трамп, ён наведаваў тыя тэрыторыі, і здаецца яшчэ там у канцы там ці там на пачатку дэмакратычнай Расіі, калі яшчэ Ленінград быў Ленінградам, а не Санкт-Петербургам. Ну, можа, у яго адклалася у падсвядомасці? Безумоўна, так і ёсць, і чалавек не малады, і трэба ўсё ж таки разумець, і для такога шырокага кантэксту увогуле таго, што мы будем сёння абмяркоўваць, пэўная інерцыя такога ідэй, інерцыя халоднай вайны, яна ў Злучаных Штатах дагэтуль існуе. Вось тыя палітыкі, якім зараз там за 70, яны ўсё ж таки выраслі з гэтай атмасферы халоднай вайны, калі Савецкі Саюз быў адзінай дзяржавай, якая стварала пагрозу для Злучаных Штатаў, могла зрабіць гэты ядравы апакаліпсіс увогуле ў свеце. І тое, што мы зараз назіраем, канешне, не напрамую датычыцца вось гэтай інерцыі Савецкім Саюзам, але ж, ну, ўсё ж таки ёсць крыху тыя параўнанні, якія робяць сучасныя з Расіі з Савецкім Саюзам. Не зусім дакладна, але ж ўсё ж такі нешта ў гэтым ёсць. Ну, у любым выпадку, ці ёсць тлумачэнне, чаму ўсё ж такі Аляска была абраная? Хутчэй за ўсё, яны не знайшлі тую пляцоўку, на якой бы было б комфортна самому Пуціну. Гэта тая пляцоўка, якая таксама выкарыстоўваецца як крышачку маніпулятыўная з боку Крамля, каб паказаць, ну, вось бачыце, мы прыязджаем да вас,
ну, не ў Белы дом, канешне, але ўсё ж такі на вашу тэрыторыю мы робім нейкія крокі наперад, выказваем павагу, а мы ўсе добра ведаем, як Дональд Трамп любіць, калі яму выказваюць павагу, як кажуць, які ён моцны лідар. Усё ж такі мне падаецца, што нават у светапоглядзе Дональда Трампа ён неяк зараз сустракаецца з нейкім роўным. Я лічу, што вельмі няшмат лідараў зараз у свеце, з якімі Дональд Трамп лічыць сябе роўнымі. Гэта, магчыма, Пуцін, гэта хутчэй за ўсё Сі Цзіньпінь. Вось наконт чынавенства еўразвяза тут я вельмі не ўпэўнены. Мы бачылі сустрэчу з фон дер Ляйен, і яна выглядала так крышачку дзіўна, на мой погляд, але ж ўсё ж такі гэта вось нейкі такі крок наперад з боку Крамля. Ну і тое, што гэта сустрэча немагчыма была ў Стамбуле, у Эміратах, ну і таксама ў Еўропе. Пэўны крок наперад, які зрабіў Крэмль, я паказаць, вось мы адкрытыя для дыялогу, вось мы тут гатовы неяк прыстасоўваюцца да вас, спадар Трамп, з усёй павагай. Трамп ужо паспеў заявіць пра тое, што у першую хвіліну ён сустрэчы з Пуціным, ён зразумее, хоча той яго падмануць ці там ім пракруціць, ці ўсё ж такі з ім можна мець дзіл гэты вот самы хвалёны. Гэта вот што такая звычайная такая надаццё сабе большай нейкай такой статуснасці, падымання, паказвання сябе, які тут вот я круты ва ўсіх сэнсах. Ці вот як вам бачыцца, для чаго гэта робіцца? Ну, перш за ўсё, Дональд Трамп шмат разоў казаў раней, як ён лічыць сябе геніяльным перамоўшчыкам, як ён умее вось глядзець на людзей, бачыць іх інтарэсы і вось неяк гуляць з імі вось гэтай перамоўнай гульні. Таму ён лічыць шчыра, я лічу, што у яго гэта атрымаецца зразумець вось самае ядро Владзіміра Пуціна, чаго ён хоча і так далей. Па-другое, ну яны ж ўсё ж такі раней ужо працавалі, прабачце, вось на гэтым вышэйшым узроўні, бо Дональд Трамп у сваёй першай кадэнцыі так ці інакш сустракаўся з светапоглядам Владзіміра Пуціна. Ну і трэцяе, гэта пэўны перафраз, таму што калі журналісты яго пыталіся на гэты конт, ён узгадываў словы Буша малодшага, які вось таксама казаў, там літаральна ёсць цытата ад Буша малодшага аб тым, што вось я паглядзеў у вочы Владзіміру Пуціну і зразумеў, што ён вось добры чалавек. Вось, і гэта вось у тыя часы яшчэ стала пэўным мемам, што вось Буш малодшы паглядзеў у вочы і ўсё зразумеў. Ну, таксама я нагадаю, вось калі нам ўсё, што зараз адбываецца ў Белым доме, падаецца дзіўным, давайце узгадаем, як там было ў часы Клінтона або Буша малодшага, узгадаем, якія там былі цікавыя гісторыі, таму вось нічога занадта шакуючага зараз у Вашынгтоне, ну, не адбываецца. Пэўныя зрухі, канешне, ёсць, але ж ўсё ж такі вялікае амерыканскае палітычнае шоу, яно трымаецца сваіх традыцый. Ну да, часам з такім шоу сустракаемся не толькі у амерыканскіх накірунках. Я памятаю таксама у 19-м годзе, здаецца, сказаныя словы Владзімірам Зеленскім пра тое, што ён бачыць жаданне міру ў вачах Пуціна. Так што вочы Пуціна это дзіўнае, конечно, такое вот некая з'ява, дзе там кожны бачыць, што жадае сам пабачыць. Так, вось Дональд Трамп менавіта вось адказваючы на пытанне журналіста, які ў яго спытаў, гэта ўжо был не першы раз, калі, ну, вось я не буду як Буш глядзець ему вочы, конечно, я буду глядзець ему вочы, але я буду глядзець не так, як Буш ему вочы, вось, таму гэта, ну, пэўны мем, вось, але ж все ж таки падкрэслю, Трамп лічыць сябе геніяльным перамоўшчыкам, у яго перамовы мы бачым атрымліваецца, ён вельмі так шакуючы нават. Зараз у Белым доме не могуць так крыху вызначыцца. У адзін і той же дзень сам Дональд Трамп кажа, што ён за гэтай паўгады спыніў 6 войнаў, яго прэс-сакратарка кажа 7. Вось, але ж, ну, пэўныя вынікі ёсць, невядома вось колькі дакладна ён войн спыніў за гэтыя 6 месяцаў, але ж, ну, мы бачым, што пэўныя перамовы ён можа весці. Зноў адашлю нас да вось гэтай сустрэчы з фон дер Ляйен, калі
мы ўбачылі, што літаральна Вашынгтон прагнуў развяз, прагнуў Брюссель, там былі вось гэтыя уведзены пэўныя тарыфы, на які еўрапейскай палітычнай супольнасці, калі шчыра, не было што адказаць, яны мусілі прыняць гэтыя патрабаванні Дональда Трампа і неяк прыстасоўвацца да змяніўшыся рэчаіснасці. Ну так, да, часам, конечно, назіраючы за ўсёй гэтай гульнёй, часам зловіш сябе на такім дэжавю і думаеш, дзе гэта я ўжо бачыў, калі лідар краіны раніцай кажа адно, а вечарам зусім іншае і не пагаджаецца са сказаным раней. Дзе-то мы ўжо это бачылі. Вот беларусы дакладна з гэтым сутыкаліся. Да, шмат такіх лідараў, да, мы такіх бачым, да. Але ўсё ж таки, Антон, вот ваше меркаванне, ці варта чакаць нейкіх кардынальных зрухаў у пытанні замірэння ва ўкраіне па выніку гэтых перамоваў? Калі дакладна адказваюць на ваше пытанне, давайте пачнем, можа быць, так троху абагульняючы, калі аналізаваць склад расійскай дэлегацыі. Літаральна тое, з чаго я хацеў пачаць. Дзякуй. Калі чакаць, мы тут можам упасць у пэўную фрустрацыю, бо літаральна кожныя паўгады нейкія зрухі, нейкія аналітыкі кажуць, што вось зараз мы памятаем напрыканцы мінулага года о том, што там 31 снежня все, вайна скончыцца і так далей, все гэтыя казкі мы памятаем. Але я б казаў не пра чаканне, я б казаў пра магчымасці і верагоднасці. Магчымасць, безумоўна, ёсць. Магчымасць зараз вышэйшая з таго, што мы бачылі увогуле за гэтыя 3,5 гады. Яна не дамінуючая, гэта не 99%, там мне вельмі складана зараз назваць лічбу, але гэта, вось, калі мы параўнаем увесь гэты таймлайн гэтага канфлікту, сённяшнія перамовы, тое, што адбудзецца сёння вечарам па нашым часе, гэта вось вышэйшая кропка, калі нешта можа здарыцца, можа нешта зрушыцца. Конечно, а можа і не зрушыцца. Да, давайте будем все ж таки дакладнымі. Але ж зараз мы бачым тое, чаго мы не бачылі увогуле ад Крамля, нейкую гатоўнасць на нейкія пэўныя перамовы. Мы бачым вельмі моцную такую пастаянную зацікаўленасць з боку Дональда Трампа, яго чынавенства, каб гэта хутчэй скончыць. Вось. І калі мы аналізуем тое, як вы удакладнілі пытанне расійскую дэлегацыю і амерыканскую, тут трэба не забывацца таксама про гаспадара Бэсанта, то чамусьці мы там про расійскага там эканамічнага міністра будзем узгадваць. Дмітриева, да? Да. А вось чамусьці мы про Бэсанта не будзем узгадваць. Не, нельга так. Мы бачым, што там не шмат вайскоўцаў, што сустракаюцца ў гэтых фарматах, якія зараз абвешчаны 5/5, акрамя вось тэт-а-тэт Пуціна з Трампам, сустракаюцца больш дыпламаты, эканамісты. Вось, таму... Міністр абароны-то ад Расіі, белаусаў-то будзе? Да. Я не казаў, што іх там ввогуле няма, але іх там не шмат. Ну, прабачце, там з амерыканскага боку там таксама не шмат вайскоўцаў. Вось, а што там робяць эканамісты? І калі мы на гэта глядзім выключна праз оптыку бягучай вайны ва ўкраіне, ну таксама цікава, што там будзе рабіць гаспадар Бэсант, што там будуць рабіць гэтыя эканамічныя міністры з боку Крамля. Вось, а калі мы на гэта паглядзім з боку сусветнага гандлю, вось Арктыкі, Кітаю, карысных выкапняў, урану, Ірану і гэтак далей, становіцца больш зразумела, што Дональд Трамп зацікаўлены ў нейкім агульным пагадненні з Расіяй, ён зацікаўлены ў знаходжанні пэўных
кропак, па якім Расія са Злучанымі Штатамі могуць прадуктыўна працаваць. Гэта ўжо не размова пра каштоўнасці, гэта ўжо не размова пра хто пачаў вайну. Зноў-такі падкрэслю, для Вашынгтона зразумела, хто пачаў вайну, хто агрэсар. Гэта не пытанне, і я хочу вас упэўніць, што Владимир Путин там не будзе абмяркоўваць вось гэтай яго гістарычнай лекцыі о том, што гэта там Тахтамыш пачаў, альбо там Вітаўт, не ведаю хто там, Рэч Паспалітая, вось гэтая вось гульную гісторыю, гэта не пра гэта, альбо там быў бы вось гэты былы міністр культуры расійскі, прабачце, вылетела з галавы, як яго, які таксама гісторыка Медзінскі, дзякую вялікі. Вось там быў бы Медзінскі, калі гэта было пры гісторыі. Вось, але ж гэта будзе хутчэй за ўсё пра эканоміку. І тое, што мы таксама па пэўных сайтах чулі з амерыканскага боку, Трамп будзе пэўныя рэчы Пуціну прапаноўваць. І тое, як мы разумеем словы Дональда Трампа, яму вельмі невыгадна вайна ў Европе, бо гэта дадатковыя кошты на амерыканскую эканоміку. Ён не любіць дадатковыя кошты на амерыканскую эканоміку, ён любіць зарабляць. Ну, такая вельмі прымітыўная логіка, так я вельмі абагульняю, спрошчваю, але Трамп пра гэта. Яму не цікава працягваць, там, выдаткоўваць, рабіць нейкія высілкі вось у гэтай вайне, ён хоча яе як мага хутчэй скончыць. Таксама яму вельмі не хочацца, каб пачалася наступная вайна ў Европе, таму што гэта ўжо будуць краіны сябры НАТО, артыкул 5, і гэта будзе жах для амерыканскай эканомікі. Але калі гэты канфлікт можа неяк спыніць, зрабіць нейкае спыненне вайну, дамагчыся вельмі хуткіх дасягненняў, як мы гэта, дарэчы, убачылі зараз з Арменіяй і Азербайджанам, так даволі даволі так нечакана для шэрагу экспертаў, вось яны так раптоўна взялі, дамагліся такого выніка, які супярэчыў, дарэчы, вось армянскай канстытуцыі у тым ліку. Але ж вось падпісалі ў Белым доме, і далей гэта ўсё ж такі далей пойдзе пра эканоміку, пра тое, што хоча Трамп. І далей, так абагульняючы, Трамп, я лічу, будзе дамаўляцца, і будзе такі вялікі сусветны гандаль наконт лагістыкі, наконт Арктыкі, наконт Китаю, ну і, безумоўна, пэўных сфераў уплыву, якія таксама, з чаго я пачынаў, вось гэтая пэўная інерцыя мыслення часоў халоднай вайны, магчыма, таксама зразумела Дональду Трампу, яно ж працавала тады. Чаму зараз гэта не спрацуе? Зноў-такі, я не кажу, што гэта добра, але ж сусветная палітыка ўсё ж такі робіцца не зусім па такіх общачалавеческіх каштоўнасцяў. Гэта ўсё ж такі больш пра макіявелізм, такі прагматычны, цынічны, вось, каштоўнасці часам прыстасоўваць. На жаль, мы гэта шмат разоў бачылі у сусветнай палітыцы. Але я разумею такі падыход, вот як вы опісваеце Трампа, для якога сапраўды важна сделка. Вот ён все чуть ледь нішто, гэта вот галоўная сделка, мы заключым сделку, мы вот там сделка, не дамова, не пагадненне, сделка і все. Это зразумела, у якім накірунку чалавек ідзе ў яго мысленні. І можа быць, прынцыпе, гэта нормально. Калі ты падыходзіш і кажаш там, навошта воеваць, давай зарабляць, давай вот как бы там мы тут вот разом узбагацімся, давай сделку заключым, а ў сделку ўваходзіць заканчэнне вайны. Але калі сустрэліся Трамп і Трамп 2, умоўна кажучы, там ці там другі чалавек, для кого гэта важна. А калі мы маем Пуціна, для которого можа быць сделки і зараблянне, гэта не мэта і не сама мэта, а мэта аднавіць расійскую імперію. І ці супадаюць тут бачання? Я лічу, што часткова яны супадаюць, і мы маем вельмі добра бачную ілюстрацыю, бо калі б светапогляды цалкам не супадалі, гэтай встречы увогуле не адбылося. Антон, глядзі, Путін кажа: добра, я згодны, нам трэба зарабляць, нам трэба зараз скласці сделку,
дзіл гэты вот і ўсё астатняе. Для гэта завяршаем вайну і ўсё. А Украіна не заваёвана, а як жа ж імперыя адраджэння? Зноў-такі Пуцін апошнім часам, асабліва апошнія паўгады з Дональдам Трампам вельмі эфектыўна цягнуў час. Ён нешта праз сваіх дыпламатаў казаў амерыканскаму ураду: вось зараз мы прыпынім, вось яшчэ крыху, вось давайте нешта іншае абмяркуем. І мы за апошнія паўгады, я нагадаю, мы не ўбачылі гэтых жудасных санкцыяў, якія там распрацоўваў амерыканскі сенат, той же сенатор Лінсі Грэм, які там вось спрабуе падштурхнуць Трампа да гэтых 100%, 500% санкцыяў на тых, хто набывае расійскую нафту, там нейкія іншыя нешта іншае вырабленае ў Расіі. Але ж мы не ўбачылі. Мы ўбачылі, што Дональд Трамп гэтае рашэнне працягвае адкладаць даволі доўга, калі б хацеў за паўгады, калі шчыра, час бы знайшоў там падпісаць, узгадніць і так далей. Але ж ён гэта не хоча. Ён ўсё ж такі хоча прымусіць перавесці гэтую размову з Владзімірам Пуціным вось на гэты шлях, які вы зараз намалявалі, не пра каштоўнасці, не пра імперыі, зарабленне грошаў. Тое, што вельмі добра разумее Дональд Трамп. Не моя спекуляцыя, ён сам пра сябе кніжкі піша, і там можна вельмі добра прачытаць, як ён думае увогуле пра бізнес, пра як рабіць здзелкі. Всем раю, калі хочаце зразумець Дональда Трампа як нешта як не нешта нечаканае, калі ласка, звярніцеся да кніжак, якія сам пра сябе піша. Але ж калі б гэтую стрэчу так раптоўна не ўзгаднілі, калі б сам Владзімір Пуцін, з чаго мы пачыналі, не паляцеў бы на Аляску, вось на амерыканскую зямлю, калі б мы не ўбачылі вось гэтых крокаў, можна было б казаць, што там яшчэ не ўзгоднены там, не ведаю, там 60-70% іх светапогляду. Але ўсё ж такі сустрэчы такога ўзроўню, асабліва такія раптоўныя, робяцца, калі нейкая вспышка, яны бачаць агульную зацікаўленасць у там пэўных зрухах. Вось зараз гэта трэба рабіць, і на такія сустрэчы, прабачце, ўжо робяць з добра зробленай такой хатняй працай. Там ужо большая частка з боку абедзвюх дэлегацый мусяць быць неяк супадаць інтарэсы. Канешне, я лічу, што амерыканская дэлегацыя будзе ўсё ж такі упіраць на сусветны гандаль. Расія будзе неяк тое ж самае абмяркоўваць, але ж праз свае там імперскія інтарэсы. Але калі б яны не супадалі у большасці рэчаў, якія яны маглі праз таго ж Уіткафа там абмеркаваць, альбо той же Дзярждэп просто бярэ тэлефон і абмяркоўвае. Ім, калі мы так крыху адштурхнемся, нам да таго ж Александра Лукашенка, ім не трэба перадаваць нешта праз Александра Лукашенка. Замест Александра Лукашенкі тут прыдумалі тэлефон. Калі б яны ўсё гэта не ўзгаднілі, не трэба было б сустракацца, таму што калі у Дональда Трампа калі б ён не быў упэўнены, што яго атрымаецца, і гэта не будзе для яго там нейкай дыпламатычнай паразай, безвыніковасцю, ён бы гэта не рабіў. Вось ён хоча хуткіх пад камеры вынікаў, перамог, дасягненняў, літаральна як гэта было на мінулым тыдні з Арменіяй і Азербайджанам. Зараз яны ўбачылі такую магчымасць, і я ўсё ж такі лічу, што у знешнепалітычным ведамстве Злучаных Штатаў дастаткова экспертаў, якія так ацэньваюць магчымасць дамагчыся пэўных рэчаў, якія нам, калі шчыра, могуць не спадабацца, але ж якія могуць зрушыць сюжэт у нейкі накірунак. Мы можам бачыць нейкія змены такія вялікія тэктанічныя ў геапалітыцы. Я б гэта параўноўваў з нейкім вялікім землятрусам, які сёння сіноптыкі могуць абвесціць увечарам на Алясцы. Магчыма, нават нейкія афтаршокі гэтага землятрусу могуць закрануць Беларусь. Пытанне, якога памеру гэты землятрус на Алясцы сёння адбудзецца.
все ж таки можа быть пару словаў про тое, вот вы сказали, могуць нам не спадабацца. Что на ваш погляд найперш можа нам не спадабацца? Ну найперш нам тут у Европе с аднаго боку, а з другого боку можа быть нам с нашага беларускага пункту гледжання. Нам у Европе тое, што Дональда Трампа не вельмі цікавіць светапогляд Европы, еўрапейскія інтарэсы, у яго есть свае ўласныя. Мы бачылі, як ён ставіцца да еўрапейскіх лідараў, там ёсць пэўныя людзі, якія яму больш сімпатычныя, там, напрыклад, той же Макрон. Мы ведаем, ну, як... прэзідэнт Фінляндіі Руте. Ну, да, Орбан, напрыклад, альбо Мелоні італьянская. Але ж увогуле да еўрапейскага звязу, да гэтай такой вялікай бюрократычнай і, будзем шчырымі, такой рэактыўнай інстытуцыі, ён ставіцца, так, лёгка скажам, скептычна. І у яго ёсць гэты слоган «America First», вось ён будзе перш за ўсё пра амерыканскія інтарэсы, а не пра еўрапейскія, не пра украінскія, не пра беларускія таксама, не пра расійскія, калі шчыра. У яго ёсць тое, як ён разумець амерыканскі інтарэс. У пэўных там кроках, у пэўных кропках гэта можа супадаць з нейкім гандлем з Расіяй. Нагадаю, што падаецца там нейкім ядравым матэрыялам і титанамі яны дагэтуль гандлююць, калі я не памыляюсь. Вось. Калі мы кажам пра Беларусь, тут больш складана. Таму што, па-першае, калі мы дойдзем і працягнем гэту аналогію з халоднай вайной, з падзяленнем на сферы інтарэсаў, калі для амерыканскага чынавенства, для Дональда Трампа асабіста не будзе ніякага канфлікта светапогляду альбо нейкім контрлагічным, контрінтуітыўным, што Беларусь у выглядзе ўрада Александра Лукашэнкі неяк адыходзіць у сферу інтарэсаў Крамля, і гэта нешта для іх у дадзены момант, падкрэслю, нешта натуральнае, нешта, за што не патрэбна, ну, мы тут, прабачце, там про нейкі ліцій абмяркоўваем, там мільярды мільёнаў, там ўсё гэтак далей. А пытанне Беларусі гэта такое больш складанае, не прасцей ли гэта пакінуць там у сферу інтарэсаў Пуціна, ён там ведае, як разбірацца. І я зараз, калі ласка, паважаныя гледачы, гэта пэўная маніпуляцыя канспіралагічная, магчыма, гэтага не адбудзецца, але ж калі мы паслухаем такіх пратрампійскіх экспертаў, асабліва якія працавалі у першым складзе Белага дома першай кадэнцыі Дональда Трампа, у Савеце па нацыянальнай бяспецы, ёсць шмат выступаў людзей, якія вось працавалі з Дональдам Трампам. І што датычна Украіны, я чуў такое экспертнае меркаванне ад чалавека, які зноў-такі, падкрэслю, працаваў з Трампам, урадовец, прафесар і так далей. Вельмі спрошчанае такое меркаванне, калі, ну, вось глядзіце, для Расіі Украіна гэта нейкае экзістэнцыйнае пытанне, без якога яны не разумеюць свет для сябе, вось гэта нейкая іманентная частка іх там светапогляду. А для нас, Злучаных Штатаў, Украіна не з'яўляецца нейкай там іманентнай часткай нашага светапогляду і гэтак далей. Так а чаму мы? Ну, у чым пытанне, прабачце? Чаму мы мусім там змагацца з Расіяй, калі яны гатовы там аддаць сваё жыццё за гэтае пытанне? А для нас гэта, ну, вось краіна, якую мы не так даўно пачалі знаходзіць на карце, не кажу пра там звычайных амерыканцаў. Вось, таму тут могуць быць такія непрыемныя рэчы для Беларусі і беларусаў выгнання у тым ліку, калі некі такі светапогляд будзе само сабой зразумелым. Гэта таксама будзе і непрыемна для самого Александра Лукашэнкі, калі ён будзе успрымацца нават не як проксі Пуціна, а як чалавек, якому Пуцін чамусьці дагэтуль дазваляе там нечым кіраваць.
так гэта ўжо не абмяркоўваецца, прабачце, вы уже там самі паміж сабой разбярыцесь, нам гэта не вельмі цікава. Вось, але я хочу падкрэсліць, што я зараз малю такі больш апакаліптычны сцэнарый, найбольш такі негатыўны. Таксама пэўная магчымасць такога сцэнара ёсць, але ж гэта будзе такі крыху малаверагодны, але ж падкрэслю магчымы сцэнар. Ну, умоўна кажучы, калі ставім пытанне, што вот Беларусь разглядаецца асобна, як асобны трэк у, там, скажем, нават у амерыканскіх інтарэсах, з пункту гледжання амерыканскіх інтарэсаў, то як можна да яго ставіцца сапраўды, калі амерыканцы спрабавалі, і яны гэта аніхавалі, адцягнуць Лукашэнку ад Крамля. А ён мало того, што не адцягваецца, дык яшчэ становіцца ў позу і крычыць на ўвесь свет, што мы назаўсёды в адных акопах, мы з Крамлём, мы з Пуціным, сямскія блізнюкі і гэтак далей, гэтак. Ну так што тут? Ну раз не, то не. Нават больш шырока з разбурэння Савецкага Саюзу, нават яшчэ да Лукашэнкі, амерыканскі ўрад рабіў вельмі шмат намаганняў, каб адцягнуць ад Расіі. Там мы можам згадаць вывад ядравай зброі, які калі шыраплочаны амерыканскім урадам, там выдаткавалі такі даволі вялікія грошы, яны там дапамагалі гуманітаркай. Падаецца, на пачатку 90-х Амерыка была на трэцім месцы пасля Польшы і Нямецчыны у знешнегандлёвых стасунках, знешнеэканамічных стасунках тагачаснай Беларусі. Вось Амерыка прыкладала вельмі шмат намаганняў, вельмі шчыра, і яны былі вельмі паслядоўныя. Вось, але ці шмат вынікаў яны бачаць. Ну і да таго, што гэта некае асобнае пытанне для іх, нейкі асобны інтарэс, гэта так. Вось гэты беларускі балкон, які зараз пагражае краінам НАТО, Сувальскі калідор, Калінінград, гэта іх турбуе. Краіны НАТО, пагроза краінам Балтыі, Польшы, гэта безумоўна іх турбуе. Ядравая зброя заўсёды іх турбуе. Але у іх такіх краін свету вельмі шмат. У вельмі вялікай колькасці краін можа там пачацца вайна. Некаторыя Дональд Трамп кажа, што ён ужо скончыў, там Індыя, Пакістан, там абедзве ядравыя краіны. Вось, таму я не ўпэўнена, што Беларусь якая відавочна знаходзіцца ў пэўным там лісце прыярытэтаў, як нейкае невырашанае пытанне. Зноў-такі мы не можам ігнараваць спробы, відавочныя спробы амерыканскага ўраду нешта зрабіць, бо яны ездзяць Беларусь, там п'юць гарэлку з Лукашэнкам, вызваляюць палітвязняў, амерыканскіх грамадзян, еўрапейскіх грамадзян, беларускіх грамадзян, і яны ўсё гэта робяць. Але ж ці гэта з'яўляецца надвышэйшым прыярытэтам у тым жа дзярждэпе? Тут, прабачце, я вельмі скептычны. Ну і плюс да таго мы бачылі вельмі вялікія скарачэнні у тым жа дзярждэпе, як дзяржсакратар Рубіо там сёння на заўтра звальняе там 1000 ці 1500 амерыканскіх дыпламатаў, бо ён лічыць, што вось тыя функцыі, якія выконваюць пэўныя аддзелы альбо пэўныя дыпламаты, больш амерыканскай палітыцы не патрэбныя. Нават вось гэтая справаздача па правах чалавека ва ўсім свеце, якую мы ўбачылі пазаўчора, падаецца, вось яна заўсёды кожны год выходзіла ў сакавіку-красавіку. Кожны год гэта не змянялася, там прыблізна там месяц розніцы, але ж сакавік-красавік, падкрэслю, зараз сярэдзіна жніўня. Аб чым гэта сведчыць? Не да таго было скарачэнне, няшмат кадраў, якія могуць гэта рабіць. Гэтая справаздача ввогуле датычна Беларусі стала амаль што ў 3 разы карацей. Вось, таму, магчыма, Беларусь можа апынуцца ў складаным становішчы. Да, я наколькі ўсё ж такі фактор Китая можа быць прывязаны і уплываць на вынік гэтых вось перамоваў. Я пра што кажу? Запланаваная ж ужо сустрэча Трампа і Сі Цзяньпіня, там
ЗША Кітай, некая такая там, як там называется гэтая будзе канферэнцыя. І зараз напярэдадні гэтай сустрэчы Трамп, лічыць пэўныя эксперты, хоча сапраўды дасягнуць нейкага замірэння на расійска-украінскай вайне, каб яму не давялося потым там, умоўна кажучы, звяртацца да друга Сі і казаць, паўплывай там на свайго-то этого вот Вовку, чтоб он там супакоіўся ва Ўкраіне, что я і сам без цябе тут Сі, все ж таки Американ там эгейны, все эти дела показаць. І таму, імкнучыся дасягнуць перад сустрэчай з лідарам Китая нейкіх канкрэтных вынікаў ад Пуціна па вайне з Украіна, ён можа пайсці на саступкі пэўныя патрабаванням Пуціна. Магчыма такое ці не? Вельмі магчыма. Таму што калі мы выкарыстаем такую метафору, Дональд Трамп ад пачатку сваёй кадэнцыі, свайго тэрміну, ён гуляе адначасова на некалькіх дошках, якія вельмі амбітна, калі шчыра. Ён адразу ўвязаўся ў вырашэнне такіх сусветных пытанняў, гандлёвыя войны, тарыфы, нейкія такія тэктанічныя змены ў амерыканскім грамадстве, то бок ён взяў на сябе вельмі шмат, вельмі так амбітна пачаў. Ужо з вами абмяркоўвалі неаднаразова, таму ж гэта ўсё тлумачыцца тым, што не вельмі шмат часу, яго зараз ёсць карт-бланш з амерыканскімі заканадаўцамі, гэта можа змяніцца праз крыху больш за год, таму вось не шмат часу, трэба паспяшацца. Вось, таму калі ён дамагаецца пэўных вынікаў на Блізкім Усходзе, гэта спрашчае яму размовы, напрыклад, з Еўропай. Дамогся чагосьці з Еўропай, гэта яму таксама нешта спрашчае з Расіяй, бо калі яны дамагліся з еўразвязам, што Амерыка пастаўляе энерганосьбіты ў Еўропу, ён можа сказаць Пуціну, прабач, Володя, вось, а зараз я буду нафту прадаваць у Еўропу там всю, што магчыма, і што ты зробіш. Вось, гэта яму спрашчае вось перамовы з Пуцінам. Калі ён там нечага дамаўляецца, там перамагае ў чымсьці у Афрыцы, з Расіяй, гэтак далей, гэта яму спрашчае вось перамовы з Кітаем. Самая складаная, самая амбітная дошка, вось гэта шахматная для яго зараз гэта Кітай. Бо Кітай гэта растучая эканоміка, магутнае вырабніцтва і гэтак далей, тэхналогіі, там все вельмі складана, гэта зараз самае вялікае, самае складанае пытанне для яго, і калі шчыра для ўсяго свету, для еўразвяза таксама, але еўразвяз, зноў падкрэслю, ён больш рэактыўны, ён больш павольна рэагуе. Дональд Трамп ідзе в атаку вельмі хутка. І калі мы кажам пра Беларусь, Беларусь тут з'яўляецца часткай вялікага пытання, якое кітайцамі названа пояс і путь. Вось гэта вялікае лагістычнае рашэнне, якое падкаралося да Еўропы, пачало нават запускаць свае шупальцы ў Еўропу, набываць нейкія парты ў Еўропе, рабіць уже нейкую фізічную інфраструктуру. Мне нават эксперты расказвалі пра кейс у Італіі, як пэўны горад набыў сістэму камер, каб павесіць па ўсім горадзе, а потым выявілася, што гэта кітайскія тэхналогіі, там пэўныя пакеты дадзеных увесь час аддасылаюцца кудысьці ў Кітай. То бок цэлы еўрапейскі горад пачаў проста свой surveillance камера працаваць на нейкі Кітай, незразумела, што ён туды аддасылае, незразумела. А што яны будуць з гэтым рабіць? Ім прыйшлося проста перарабляць замову і вешаць новыя камеры. То бок, вось кітайцы адное, што зарабілі грошы, прыйшлося наймаць нейкую іншую. І такіх прыкладаў, там у Нямецчыны ёсць падобныя прыклады, таксама з фізічнай інфраструктурай. Вось пояс і шлях кітайскі, гэта вялікая сусветная праблема, бо яны працуюць у доўгую, таксама вельмі амбітна, і яны пачалі, калі я не памыляюся, у 2014 яшчэ годзе. Вось, і яны ідуць так вельмі паступова. Беларусь тут толькі вось разглядаецца як францір з еўразвязам. Падкрэслю, яны спрабавалі ўжо залезці ў сам еўразвяз не толькі з лагістычнымі ланцужкамі, але ж нават з будаваннем фізічнай інфраструктуры, што вельмі небяспечна, у тым ліку з пункту гледжання бяспекі. Вось, але вялікае пытанне тут краін, напрыклад, Афрыкі,
куды Китай улез со сваімі інвестыцыямі ўжо далей невядома куды. Таксама краін, напрыклад, як Грузія, дзе нават значная частка дарог ужо пабудавана Кітаем. Таму вось гэтае супрацьстаянне з Кітаем зараз для Дональда Трампа з'яўляецца прыярытэтам нумар 1. Тое, што я казаў, гэта не еўрапейскія пытанні. Гэта мы бачым у яго заявах, гэта мы бачым у афіцыйных дакументах. У тым ліку Пентагона, але ж Белага дома не сакрэт, калі ласка, Google, все там можна прачытаць. Вось, але ж калі ён але ж глядзі, выбачаюся, Беларусь, якая з'яўляецца часткай і кітайскага вот этого шляху ў Еўропу, это шелкового пути, як кажуць, і казаць зараз, умоўна кажучы, ну ладно, не атрымліваецца нічога з Лукашенком, так хай вот забірае Беларусь сабе Россия, а Россия гэта ж в прынцыпе, ну, сябручок Китая, калі не казаць васал, то есть это фактычна аддаваць Китаю. Так. І хаця бы з гэтага пункту гледжання, ну, как бы пастарацца адарваць гэты кусок ад кітайскага пірага. Гэта літаральна тое, што глобальна зараз Дональд Трамп будзе спрабаваць зрабіць, бо вось вы узгадалі гэтую сустрэчу Трампа і Сі Цзіньпіня, але мы таксама ведаем, што на верасе распрацоўвалася і сустрэча Пуціна з Сі Цзіньпінем. І магчыма тая прычына, чаму Трамп зараз вельмі паспяшаўся вось з арганізацыяй гэтай сустрэчы з Пуцінам, каб гэта было до таго, як сам ён сустрэнецца з Сі, і да таго, як Пуцін сустрэнецца з Сі, бо ён спрабуе неяк адрываць і прапаноўваць пэўныя эканамічныя альтэрнатывы для Расіі, каб крыху паказаць вось пэўную альтэрнатыву альбо пэўнай перавагі застацца вось у лепшых стасунках са Злучанымі Штатамі, а не працягваць вось гэту далейшую інтэграцыю Расіі ў Кітай. Ці атрымаецца, вельмі зараз складана сказаць, гэта вельмі такая амбітная рэч, але ж падкрэслю, гэта вось тое, што зараз Трампа цікавіць найбольш. Вось, і Беларусь тут з'яўляецца вельмі адносна маленькім пытаннем, калі мы кажам па такі вельмі глобальны геапалітычны сцэнар. І па-другое, ускосны, бо на Александра Лукашенка можа паўплываць і Сі Цзіньпінь, і Пуцін. Таму, ну вось, як там вялікія гульцы гэтай геапалітыкі вырашаць, ну, Лукашенко мусіць неяк прыстасоўваюцца. Калі гэта будзе больш дана перавага паляпшэнню стасункаў са Злучанымі Штатамі, і калі зноў-такі там у большым аб'ёме адкрыецца амбасада ЗША ў Расіі, там пачнуцца нейкія там пачнецца паляпшэнне дыпламатычных стасункаў, пэўныя там праекты двухбаковыя. Лукашенко зноў прыстасуецца, мы гэта бачылі, як ужо ў мінулым ён пачынаў змяняць сваю рыторыку, яго Злучаныя Штаты не з'яўляліся найгоршым ворагам, ён будзе неяк прыстасоўвацца. Вось, але ж яго светапогляд, яго інтарэсы, я мяркую, нават не будуць нават узгадвацца, не будуць мецца на ўвазе. Гэта не той узровень, дзе пытанне Александра Лукашэнкі будзе нават так ускоцна, нават у паперах нейкіх распрацоўных дэлегацыямі прымацца на ўвазе. Ну, яно, безумоўна, не будзе ўзгадвацца ў паперах, але чаму? Таму што, насамрэч, гэта шэры кардынал усёй сусветнай геапалітыцы. Гэта за куліса, можна так сказаць, сусветнай палітыкі. Вы што, не слухаеце лукашэнкаўскіх прапагандыстаў і яго самого, які расказвае, што Пуцін просіць яго там парады пра тое ці іншыя важныя рашэнні. І ўсе гэтыя зараз намаганні Трампа, яны ўжо спозненыя, таму што з Сі Лукашенка-то ўжо сустрэўся. Яны там уже ўсё парышалі, і зараз будзе вот так вот гульня ісці паводле імі распрацаваных планаў. Так, ну, я мушу прызнацца, інтэрв'ю Лукашэнкі, якая была выкладзена на Белце, я паглядзеў,
пакутаваў, але паглядзеў, было местамі цікава, такое гумарыстычнае шоу, там вось не змог это вы про інтэрв'ю Times, да? Да, вось прапагандыстаў не гляджу, бо ну не магу себе дазволіць вось той узровень псіхіятрыі, які там адбываецца. Але давайте так, Александр Лукашенко вельмі даўно спрабуе прадаць сваю вось гэтую экспертызу наконт Владимира Путина. О том, что ён разбіваецца, ён там сядзіць у тым же рэгіёне, што і Путін даўжэй, там на 6 год, чым як прэзідэнт, чым Путін, ну, ввогуле, як палітычная жывёла, Александр Лукашенко больш цікавы феномен нават, чым Путін. Але ж вось гэта яго унікальная экспертыза, я не лічу, што з'яўляецца нейкім унікальным светапоглядам альбо тым, што тым адзіным, што будзе прымаць на ўвагу амерыканскі ўрад. Бо ўсё ж такі, ну, як у тых падручніках пісалі, 3 незалежных крыніцы мусяць пацвердзіць адну і тую ж інфармацыю, каб мы рабілі пэўныя гіпотэзы, вось, і гэтак далей. А не адзіны светапогляд Александра Лукашэнкі. Вось, таму, калі шчыра яго таксама паслухаюць, гэта будзе адна з крыніц там экспертызы наконт Пуціна, адна з, можа, 80 крыніц меркаванняў наконт Пуціна, і потым аналітыкі, не ведаю, у Дзярждэпе, у іншых амерыканскіх там структурах будуць рабіць нейкія высновы, нейкія прагнозы і так далей. Вось, гэты унікальны тавар, якім спрабуе гандляваць Александр Лукашэнкі, не з'яўляецца такім унікальным, таму яго прапановы значна больш цікавыя для яго самого, чым для ўсяго астатняга свету. Ну і на завяршэнне, я не ведаю, можа быць, гэта такая ўжо драбяза на фоне вось падзеяў, якія мы абмяркоўваем, там Аляска, перамовы, Трамп, Сі Цзіньпінь. Выйшла новы выпуск прапагандысцкай праграмы «Марков. Ничего личного», дзе госцем стаў Михаил Русы. Яны таксама абмяркоўвалі Аляску. Цитата Русага. «Символично, что именно на этой земле, на русской земле, проходит встреча, маецца на увазе, думаю, будет принято какое-то решение, которое позволит шагнуть к миру». Вось гэта, і там вочки пачынаюць блішчэць, што у аднаго вось гэта вот гэбіста Маркова, што вот у этого Русава, рускамірца, калі там яны чамусьці кажуць пра нейкія праваслаўныя церквушкі, там пачынаюць вспамінаць, яшчэ там нешта такое. Это просто такая банальная спроба прильнуть к сапогу путинскому и сказать: мы ж с тобой, Владимир. Конечно. Ну, яны нічога не могуць зрабіць, акрамя таго, як быць абслугай свайго гаспадара Александра Лукашэнкі. Калі нешта зменіцца, яны вельмі хутка зменяць гаспадара, гэта будзе у іх расійскі гаспадар, бо гэтых людзей няма каштоўнасцяў, якія б дазволілі ім неяк трымаць сваю пазіцыю, калі ім нешта большае альбо больш доўгатэрміновае прапануюць у той жа Расіі, яны вось пачнуць пра расійскую зямлю, царквушкі, бярозкі, там ўсё і так далей. Вось, безумоўна, яны будуць зараз апрацоўваць гэтыя навіны, таксама казаўшы, што яны гэта ўсё прадказвалі, што гэта нейкае вялікае дасягненне расійскай дыпламатыі, таго ж вялікага дыпламата Лаврова. Вось, ну і спрабуючы неяк упісацца у сусветныя змены, прыстасавацца, мімікраваць да таго, як сябе будзе зараз паводзіць Расія. Калі шчыра, мне падаецца, што яны нават не ведаюць, як сябе будуць паводзіць Расія, якое зараз там пануе меркаванне. Вось, і яны спрабуюць угадаць вось жаданні свайго больш вялікага гаспадара і так крыху да яго прамазацца. Але ж, ну, прабачце, Зміцер, мне вельмі болеча чуць, што вы чытаеце і глядзіце гэтых людзей, гэтых прапагандыстаў, бо ну, гэта без болі в ушах, ну, немагчыма. Навошта вы?
Ну да, кроў з вушэлі, што паробіш, праца часам вымагае. Ну паглядзім, наколькі ўсё ж такі аналіз і прагнозы спраўдзяцца наконт вынікаў і каротка і доўгатэрміновых сустрэчы на Алясцы Трампа і Пуціна, і як гэта паўплывае на наш рэгіён, на Беларусь. Дзякую вялікі ў любым выпадку. Дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, амерыканіст Антон Пяньковскі быў у нас у студыі. Дзякую вялікі яшчэ раз. Подписывайтесь на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Яны ёсць у нас у апісанні і, дарэчы, прысутнічалі тут у каментарах. Так што знайсці лёгка. Ну і не забывайте про YouTube канал Еврорадио, наш новый YouTube канал Навокал. Подписывайтесь, ставьте свои лайки. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.